Добрый день, поважанное спадарство. Говорит и показывая свобода. С вами я, Юрий Дракохруст. А так само гости нашей сегодняшней передачи, нашего праского акценту, Александр Федута, политтехнолог, политолог, письменник, филолог. Привитание, Александр. Добрый день. И Петр Кузнецов, уладальник гомельского выдания «Моцныя навіны». Петр, привитание. Тема нашей сегодняшней гутаркі – это новый палітычны кантэкст у Беларусі, які стварыўся пасля трыумфальнага шэсця Святланы Ціхановскай, а дакладней трыа Ціхановская, Цапкала, Калеснікава па ўсёй краіне. Ну, это каля десятка гарадоў, яны за тыдзень праехалі, у мінулую нядзелю быў Менск, ну, а тут вот, значит, па ўсёй краіне. И, конечно, масштабы этих так званых пикетов, хотя это фактично были митинги, ну, як не кажите, ураживают. Это тысячи людей, причем, ну, вот как бы пропорційна нарастание колькости. Калі ў Менску у мінулую нядзелю было, здаецца, каля 8 тысяч у 2-мільённым Менску, а нават в невялікіх гарадах тысячи людей прыходзілі да гэтага трыо, да, ну, фактично до Тихановска. Вот, ведаеце, у меня такое первое пытанне падчас этой кампании часам гучало такое: вот народ настроен, кто заўгодна, абы не ён, абы не Лукашенко. Ну вот Андрей Дмитриев так само вядзе кампанию, сустракаўся в розных городах, вот учора в Менску провёў на Бангалоры, ну и пришло, ну, некалькі, может, десятков, может, сотняў человек, а тут тысячи, тут як бы мора людей. Так все ж таки, хто заўгодна ці ніхто заўгодна? То есть все ж таки як бы особа, формула, символ маюць значение в этой ситуации. Петр. Ну, я все ж таки схильны лічыць, што ўсё ж таки хто заўгодна, так, але тут, ну, ёсць натуральныя нюансы, тому што гэтыя нюансы ўжо збольшага яны тэхналагічныя. Бо ўсё ж таки мы зараз жывем ужо ў інфармацыйную эпоху, і вось менавіта як атрымліваецца ў штабоў, у каманд адбудаваць інфармацыйную працу, такі вынік яны як бы і дэманструюць. То бок, калі грамадства бачыць, што найбольш сур'ёзныя сілы аб'ядналіся, яны успрымаюць іх як вось менавіта тую сілу, якая будзе здольная нешта рэальна змяніць, і таму вартая падтрымкі. І ў гэтым сэнсе, як бы, зноў-такі паказальна, што, ну, лідар, твар гэтай каманды, гэтай хвалі, гэта Святлана Ціхановская, якая хатняя гаспадыня, вось, і якая сама наўпрост кажа, што мне ўлада не патрэбная, я буду смажыць котлеты, і ўсё роўна, як бы, грамадства падтрымлівае вось менавіта гэтую хвалю, цудоўна разумеючы, што яны не прэзідэнтаў тут выбіраюць, а яны проста выказваюць свой намер, сваё жаданне, што вось гэтая ўлада павінна сысці, і толькі потым будуць выбары. То бок гэта ў натуральным выглядзе хто заўгодна і як заўгодна проста павінен сысці Лукашенко. Дмітрыеў, Чэрачань, Канапацкая, Чэрачань там паасобку крыху, Дмітрыеў, Канапацкая маюць даволі сапсаваную рэпутацыю ў апазіцыйных колах і ў колах незалежных не толькі СМІ, але і медыа-актывістаў, вось сучасных гэтых новых медыа, тэлеграм-каналы, паблікі, YouTube, якія зараз вельмі вялікі ахоп і вельмі вялікі ўплыў атрымліваюць. Вось, і, натуральна, іх таксама дзеянні ў разрэз са стратэгіяй дзеяннямі вось гэтай вось троіцы, яны таксама ўспрымаюцца зноў-такі як спойлерства, вось, і як проста нейкая гульня на баку ўлады. Таму іх вось да гэтай хвалі, да гэтай грамадскай вось хвалі, якая супраць Лукашэнка, іх проста не адносяць, іх так не ўспрымаюць. І таму, як бы, натуральна, яны вось зараз у такім становішчы, калі, ну, не вельмі добрым становішчы з палітычнай кропкі гледжання. Напэўна, можна было б крыху выправіць гэта і аднаму, і другому, калі б вось зняць сваю кандыдатуру, зноў-такі, і пайсці ва ўнісон з грамадскімі настроямі і з грамадскімі чаканнямі, то бок падтрымаць Ціхановскую як вось той штандар, на якім быццам бы буйна намалявана надпіс «Гэта вось хто заўгодна»,
але не Лукашенко, так? Але ну, яны гэтага не робяць, і мы разумеем, што яны гэта таксама не зробяць. Таму я бы маем, што маем. Ідзе змаганне паміж двумя гульцамі, гэта арганізаваная ўлада і гэта самае арганізуючаяся зараз грамадства, якое ўжо ў гэтую ўладу не хоча. Яны проста як бы збоку на абочыне. Александр, ці згодны вы з гэтым, што як бы не мае значэння асоба? Ну і тут сапраўды ёсць пэўныя мінусы, как бы, што называецца, пры астатніх роўных. Ну, хатняя гаспадыня, ну, жанчына. В прынцыпе, беларусы не надта як бы схільны лічаць, што ўсё ж такі гаспадар павінен быць гаспадар. І шмат што іншае, і, ну, як бы хацелі галасаваць там за Бабарыку, за Ціхановскага, а она як бы тень, ну, так хтосьці можа паглядзець, і вот это не працуе. Вот у мяне, напрыклад, было ўражанне пасля 14-го, што, магчыма, вот эта кропка, вот 14-го не зарэгістравалі, все скончылася. Фактычна. А тут бах, раптам, так сказаць, вот такое. З чаго, чаму? Я не зусім згоден з пазіцыяй спадара Кузнецова, таму што калісьці, вы памятаеце, у вас добрая памяць, што я казаў, што калі знайсці пінгвіна, выдаць яму беларускі пашпарт, з яго можна злепіць прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. З пінгвіна ўжо не злепіш прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. А вось кандыдата ў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь можна было злепіць менавіта з Светланы Ціхановскай, а з Марыі Калеснікавай, напрыклад, не. Ціхановская, як выконваючая абавязкі свайго мужа, Сергея Ціхановскага, мы памятаем гэтую гісторыю, як яго зарэгістравалі, яна тым самым прыняла на сябе адказнасць перад малымі беларускімі мястэчкамі. Малымі, больш-менш вялікімі, ну, там, раённымі цэнтрамі, кшталту там Чэрвеня, альбо Глубокага, альбо Рагачова. І для іх яна свая менавіта таму, што яна жонка свайго мужа, які год грукаўся да іх праз... Александр, вот я думаю, вы правильное слово сказали. Своя. Своя. А Марыя Калеснікава, якая прыгожая, разумная, тэхналагічная она не была, яна не свая. Я думаю, што калі б быў зарэгістраваны сам Ціхановскі, мы не ўбачылі бы, напрыклад, таго, што можна назваць эфектам Бабарыкі. Менавіта таму, што за Бабарыку галасавала бы ў гэтай сітуацыі больш адукаваная частка насельніцтва, тыя, хто жывуць у вялікіх гарадах, тыя, хто будзе меркаваць пра тое, якой будзе беларуская эканоміка, што з ёй здарыцца, дзе мы будзем працаваць, дзе мы будзем зарабляць грошы. Тое самае было б, калі б зарэгістравалі не Бабарыку, а Цапкала. А вось тыя, хто пайшлі за Ціхановскім, гэта і ёсць тое, што можна назваць пратэстны электарат у чыстым выглядзе. Гэта тыя людзі, якім патрэбен галоўны адказ, калі той сыдзе. Александр, ну мне здаецца, што ў дадзеным выпадку вот тое, што яны трох здолелі як бы аб'яднацца, і яны так себя прэзентуюць як трыо, за Ціхановскай так атрымалася прыгожая формула, як бы цені і Бабарыкі, і Цапкалы таксама стаяць. Так, за гэта дзякуй тым, хто прыдумаў і падказаў ім аб'яднацца. Я думаю, што рашэнне пра аб'яднанне на карысць кагосьці аднаго, хто будзе зарэгістраваны, было прынята трошкі раней. Спадарства, зараз наступнае ў мяне пытанне вось якое. Ну вот мы бачылі гэтыя мітынгі, бачылі гэтыя пікеты, і варта сказаць, што нейкага супрадзеяння ці да, ці пасля, ці падчас мы з вами не назіралі. Вот да 14-го, падчас 14-го вот гаварылася, што все, ўлада ўжо адмарозілася, ўжо ніякіх правілаў няма, што яны будуць душыць, давіць. А вот тут
гэтага не адбываецца. А маглі б, мы з вами разумеем, маглі і тэхніку адключаць, маглі і інтэрнэт давіць, маглі хапаць людзей да мітынгаў, пасля мітынгаў, спыняць машын, мільён. Они это умеют, они показали, калі затрымлівалі Ціхановскага в горадзе. Тут, у прынцыпе, як бы збольшага пастукаем по дрэву. Вот. Як бы гэтага, ну, вот, як мне здаецца, я чуў, там нейкі быў інцыдэнт у Гародні, когда Тихановская туда приехала, пару человек, но в принципе вот этого нема. Я помню, вот у меня недавно в пражском акценте Иван Шила, который у нас, так сказать, ветеран политичных боев, и вот он был у Менску на пикете в минулую неделю и сказал, пасля никого не хапали, нават со стягами не хапали. Как-то непорядок. Чому непорядок? Чому? Вот раптам у пэўным сэнсе паўтарылася сітуацыя пачатку збору подпісаў. То есть улада, якая тут андыжан, стралять будем, все, так сказать, там фуражка Равкова. И раптам, ну я не могу сказать, что як там во Франции, где, но в принципе вот изноў таки довольно либеральный период. Чему, Александр? Пацан дзяўчыну не пакрыўдзіць, калі ён сапраўдны пацан. Зарэгістравалі б мужика, было б іншае. Зараз сітуацыя трошку змянілася. Лукашенко не дурны чалавек, ён разумее, што калі ён пачне ваяваць з жанчынай, ён прадэманструе, што ён яе баіцца. І з майго пункту гледжання, тое, што адбываецца зараз, гэта ніякім чынам не адмяняе той месседж, які быў пасланы пра андыжан і фуражку Раўкова. Вы слушна нагадалі, Юры. І усе ўсё ведаюць, ён зрабіў яшчэ 2 месседжы падчас наведвання Марыны Горкі. Вось. І я думаю, што гэтага дастаткова. Зараз пайшла гульня ў рэгіёнах. Я, напрыклад, ведаю, што ўжо пачалі распаўсюджваць улёткі з мэтай скампраметаваць не Ціхановскую, а менавіта ідэю барацьбы за свае галасы, ідэю плошчы. Вось. І я думаю, што зараз гэтым займаюцца іншыя структуры. Унутраныя войскі, спецназы чакаюць і трэніруюцца. Пётр, а як вы мяркуеце, вот этот, так сказать, чарговы свята непаслушання, это, так сказать, лібералізм, адліга, ці магчымы сцэнар такі, што вот яны далі немножко поглядеть, вот як бы давайте мы зробим эксперимент, что за этим стоит, они высветлят, что да, что-то многовато стоит. И повторится Гродно с Тихановским, городня с Тихановским. Здарится инцидент, что-то здарится, виноватая будет Тихановская, и ее просто здымут с выборов. Ну, вось гэта якраз адно з таго, чаго варта было папасацца. Бо я думаю, што тут ёсць 2 фактары, якія не выключаюць узаемна адзін аднаго, яны могуць дапаўняць адзін аднаго. Па-першае, мне падаецца, што ўлады зараз крыху разгубіліся. Разгубіліся ці взялі паузу, каб паглядзець, як вы кажаце, што будзе адбывацца. Таму што, наколькі я разумею, дзеянні ўлады, якія зарэгістравалі Ціхановскую, хотя могли гэтага не рабіць, больш за тое павінны былі гэта не рабіць. Бо давайте узгадаем, што яна падавала спіс ініцыятыўнай групы свайго мужа, просто перапісаўшы там дапісаўшы там сваё прозвішча, там не указала дому падатковай дэкларацыі. Вось, і тое, што яна ў гонцы, гэта азначае, што ўлады так хацелі. Вось, яны хацелі так, адпаведна быў напісаны пад гэта сцэнарый. Мы можам разумець прыкладна, які гэта сцэнар, калі мы прааналізуем выказванні і месседжы Лукашенко. Калі Лукашенко выказваўся пра тое, што прэзідэнтам можа быць толькі той, хто служыў войску, хто адрознівае БТР там, ад трактара. Вось, то бок задумка ўлады была ў тым, як мне падаецца, што яны взяли за основу при распрацоўцы сваёй стратэгію Бабарыкі,
вось, якая калісцісла заключалася ў тым, што трэба максімальна мабілізаваць выбарцаў прыйсці на ўчасткі і зрабіць выбар і прагаласаваць за Бабарыку. Прыбралі ўсіх канкурэнтаздольных кандыдатаў з іх кропкі гледжання, прыбралі іх, пакінулі падкрэслена хатнюю гаспадыню, вось, вывели яе і показалі народу: давайте, хлопцы, цяпер выбірайце, дасведчаны прэзідэнт, які можа войскам кіраваць усім, ці хатняя гаспадыня, якая можа смажыць котлет. І яны вельмі памыліліся ў тым, што яны падумалі, што людзі сапраўды будуць выбіраць паміж Ціханаўскай і Лукашенко. Яны недаацэнілі вось гэты момант, што калі ж гэтыя штабы аб'яднаюцца, то людзі будуць успрымаць вось гэтую кангламерацыю не як асабістую нейкую альтэрнатыву Лукашэнке, да, вось Светлана Ціханаўская, будучы прэзідэнт, а як магчымасць змяніць гэтую ўладу. І, адпаведна, яны як бы чакалі, што цяпер людзі будуць думаць: вось няма за каго галасаваць, таму што няма там нармальных кандыдатаў. А людзі падумалі па-іншаму: мы прагаласуем і падтрымаем на мітынгах хоць Ціханаўскую, хоць гаспадыню, хоць каго зноў-такі, да, але не Лукашенко. І вось зараз як бы гэтая хваля пратэстаў, не пратэстаў, мітынгаў, просто так бы візуальных гэтых мерапрыемстваў, гэта было нечаканасцю, я думаю, што для ўлады таксама, і шмат для каго яшчэ. Таму што апынулася, што настрой у грамадстве зусім не такія, што можна адвярнуцца ад Ціханаўскай, Калеснікавай і Цапкала толькі таму, што яна не разбіраецца ў войску. Вось, і зараз як бы я так падазраю, што ўлада можа зараз вырашаць, што рабіць далей. І як вы слушна кажаце, далей могуць быць правакацыі. Я не веру ў тое, што ў нас улада гэта пацан. Да? Я не веру ў тое, што там ёсць нейкі гонар. Вось. Я думаю, што калі будзе трэба, там ўсё зробяць, як ім патрэбна, вось, і не паглядзяць, хто тут ёсць жанчына, хто не. Вось, але ўлада так... Да-да, прабачце. Да, гэта проста вось адзін фактор, чаму вось так адбываецца, як я лічу, што няма сілавога ўздзеяння, бо яны на дадзены момант закладалі, што гэта будзе проста выбарчая кампанія, дзе Лукашенко будзе дэманстраваць сябе сваю гаспадарчую моц на фоне бездапаможнай іншай кандыдаткі. Зараз, я думаю, что они, Петр, я думаю, что они все-таки не чакали. Вот я скажу про себе, я по шчырасці не чакал. То есть я вот казаў пасля 14-го, что зараз індыкатарам ситуации будзе колькасць людей, якія будуць прыходзіць да Ціханаўскай. Я думал, что оно, хутчэй за ўсё, эта колькасць будзе невялікая. Я памыліўся. Магчыма, і ўлады таксама. Разом са мной. Але тут ёсць яшчэ вельмі такі момант, што сапраўды можа быць і іншы крыху сцэнар, як калі згадвае 2010 год. Таксама ўсё было ціхамірна, але потым правакацыя на плошчы і поўны татальны разгром. Вось. І вось такая пассіўнасць улады... Ну, про площу мы яшчэ паговорым. Петр, вот у меня такое пытанне, я ведаю, вы про это писали у себя в ФБ, что вы и в Рэчыцы были, и у Гомелі были. Вот які настрой людей, якія прыходзяць да Ціханаўскай? Вот такое як бы простае пытанне, может быть, дзіцячае пытанне. Наколькі люди злые? Вот менавіта злые, вот что... пасть порву, так сказать, вот готовы на ўсё. Ці ёсць такі настрой, наколькі ён вот распаўсюджаны сярод тых людзей, якія прыходзяць? Так, я ўчора адмыслова праехаў усе 3 мітынгі на Гомельшчыне, у Жлобіне, у Рэчыцы і у Гомелі, менавіта таму, што было цікава. Менавіта таму, што было цікава паглядзець на людзей, як бы самі штабы мяне па шчырасці не ўражваюць, і не вельмі цікавяць. Я разумею, што на мітынгах яны нічога новага не скажуць. Вось, а менавіта было цікава паглядзець на людзей і ацэніць, што адбываецца. Маё ўражанне, оно можа быць недакладнае, натуральнае, оно можа быць суб'ектыўным, але маё ўражанне такое, што настрой людзей, ён хутчэй такі пазітыўна-аптымістычны. Ім вельмі бачна тое, што людзі, якія ўжо, напэўна, досыць доўгі час назапашвалі ў сябе вось гэты пратэст, то бок непрыняццё існых парадкаў, існай сістэмы, яны зараз раптам пабачылі, што іх багата, іх шмат, і можна выйсці і стаяць побач, і у іх ёсць
мне падаецца, крыху інфантыльная надзея, якая палягае ў тым, што сапраўды можна прыйсці, прагаласаваць і ўсё зменіцца, таму што мы усе, ну, просто чалавек, ён не разумее, ён бачыць, што зараз усе супраць Лукашэнкі, все кажуць, што ў маім коле няма ніводнага знаёмага, які б быў за Лукашэнку, все думаюць, што вся краіна супраць Лукашэнкі, і ніхто не разумее, як можа так стацца, што мы зараз усе прыйдзем, прагаласуем супраць Лукашэнкі, а ён застанецца. Гэта просто не ўкладаецца ў людзей у галавах, а паколькі яно не ўкладаецца ў галавах, то няма і вось такой злосці, як вы кажаце, што вось мы зараз усіх парвем. Вось гэтага не адчуваецца, я гэтага не заўважыў. Ёсць пэўная такая злоба, такая раздражнёнасць наконт сістэмы, да, і яна як бы, ну, ўжо абрыдла. Гэта ўжо ёсць, але збольшага настрой такі пазітыўна-аптымістычны, да, без агрэсіі, і я б сказаў нават, што готовности сапраўды абараняцца ў нейкіх жорсткіх сцэнарах масавай пакуль што няма. Ну, у меня так само вот такое адчуванне, што як бы нават і да Лукашэнкі такое стаўленне, што ну, дзядуля, ну, папрацаваў ты, нават не кепска, ну, ідзі адпачні. Вот хотелось бы, каб это было спокойно, годно, так сказать, дай Бог тебе там твои козочки был бы, шпиц там был бы, все, что, нават гроши с тобой, ну, только вот давай как-то мы вот поменяем, вот я не ведаю, у меня чамусьці вот адчуванне, что такое стаўленне. Так, не, Петр? Да, ну, прикладно, наверное, такое. Ну, то ставление, не, ну, все-таки такое есть, але оно не тотальное. Шмат у кого оно такое ставление, что, ну, задолбал, скажем так, да? Да, вось. Але, ну, есть такое, менавіта, як вы кажете, что гэта все неяк спокойно мусіць вырашыцца. Бо ніхто не разумее як. Там учора жартавалі ў натоўпе, што, ну, калі ён паглядзіць, колькі тут людзей, яго можа сэрца там прыхваціць, і ён памрэ. А астатнія там кажуць, што ну так хай бы лепш так, яно ўсім было б спакойней. Ці з ім нешта здарыцца, ці ён абразуміцца і сам нешта нармальнае зробіць. Вось, ці суд здарыцца, Ермошына скажа, што ён не перамог, ці яго нехта арыштуе. Які заўгодна варыянт, але ўсім падаецца, што ну, будзе дастаткова гэта вось прагаласаваць і пахадзіць на мірныя і дазволеныя мітынгі. Дазволеныя, бо гэта ж мітынгі зараз усе яны дазволеныя. Гэта вельмі важна. На недазволеныя также ж пакуль што не выходзілі. Александр, вот зараз адбыўся зліў у Сеціва цікавага пытання. Там не вельмі зразумела, хто его рабіў, на чыю замову рабіў. Тэлефоннае пытанне ў Беларусі агульнанацыянальнае, і вот лічбы его такія даволі цікавыя. Они как бы, это не 3%, это не 3% за Лукашенко, это не 76%. А там отребливается так, что Лукашенко 10,35%, Тихановская 25%, коли яны вдвох выходят в другий тур, то фактично голова в голову. 35 на 34, здаецца, 35-35. Вось. До речі, эти лічбы, в принципе, корреспондуются вот с тем зливом опытания Академии наук, здаецца, у сакавіку, коли Лукашенко в Менску был 24, по краине 33. А вот якое у вас ставление? А может сапраўды вот расклад не такі, что весь народ там за Лукашенко ці супраць, а вот оно сапраўды вот так вот 50-50. И ввогуле ці мае значение сапраўдны электоральный расклад? Ці як не дзіўна, не мае, тому что выбораў нема. И тому як бы не голосы будут вырашаць. Александр. То, что будут вырашаць не голосы, мажліва і так, а мажліва і інакш. Таму што мы ўсе добра ведаем, што, як казаў адзін з незарэгістраваных кандыдатаў, 3,5 мільёны галасоў не скрадзеш. Пытанне, колькі можна скрасці галасоў. Вось, таму рэальны электаральны... Але ёсць пытанне, ці ёсць 3,5 мільёна галасоў на адным з бакоў. Вось, гэта пытанне. Другі момант, дастаткова сур'ёзны. Ён звязаны з тым, што апрос праводзіўся як тэлефоннік. І вы, Юрый, як чалавек, які мае вялікі досвед сацыялагічных
апытанняў, ведаеце, што існуе такое паняцце, як дэльта страху. Адзін наш з вами знаёмы вельмі любіў казаць пра яе ў сувязі менавіта з тэлефоннымі апытаннямі. Калі чалавеку тэлефануюць, ён жа не ведае, хто яго пытае. І ён адказвае так, як з яго пункту гледжання больш бяспечна для яго і для ягонай сям'і. Бо тэлефон, гэта ж хатні тэлефон, а нават калі мабільны тэлефон, а калі гэта КДБ, а калі гэта які-небудзь там ААЦ альбо служба бяспекі прэзідэнта, дык я лепей патрымаю сваю фігу ў кішэні, а скажу тое, чаго яны ад мяне чакаюць. Таму я думаю, што вось той расклад, які у гэтым апытанні ідзе на другі тур, ён насамрэч зараз у першым туры. І зразумела, што тыя галасы, якія б сапраўды атрымалі і Чэрачань, і Дзмітрыеў, і нават спадарня Канапацкая, як бы мы да яе не ставіліся, да? Гэта галасы ўсё ж такі не лукашэнкаўскія. І другі тур яны за каго складуцца, альбо проста не прыйдуць на дзяльніцу для галасавання. Гэта пытанне. І я думаю, што зараз самае цікавае тое, ці будзе рэалізаваны план аб'яднанага штабу. Вы ж памятаеце апошняе іх рашэнне, якое было агучана, о том, што мы, тыя, хто галасуем, мы фатаграфуемся са сваімі гэтымі самымі бюлетэнямі і дасылаем іх у адзіны штаб. Я не ведаю, ці будзе працаваць інтэрнэт, альбо ці будзе працаваць там тэлефон мабільны ў дзень выбараў. Але яны ўсё ж такі прапанавалі нейкую больш-менш зразумелую схему таго, як можна адсачыць колькасць тых людзей. І зараз пытанне, ці здолее гэты аб'яднаны штаб, а ён сапраўды дастаткова эфектыўны як камунікатар з грамадствам, ці здолее ён давесці да ўсіх сваіх патэнцыяльных прыхільнікаў, што трэба рабіць, як трэба рабіць і як трэба паводзіцца. Александр, ну я думаю, што вы, як і я, разумееце адну вельмі простую рэч, так сказаць, што як бы розная матывацыя, і умоўна кажучы, калі уявім фантастычны варыянт, да, за Ціхановскую прагаласуе 3,5 мільёна чалавек, да, то пашлют свае дадзеныя пашпарта, там, бюлетэня ад сілу мільён. От силу. Ну, такова психология людей. Человек может пойти проголосовать, а что-то там фотографовать, куда-то посылать. Да я в этом ни хрена не разбираюсь. Да пошли вы. Вот проголосовать я проголосую, а этого... Не посылайте меня. Да, я з вами цалкам згодны, разумееце? Я думаю, што гаспадар Кузнецоў з вами цалкам згодны. Да? Вось. Але менавіта таму я і кажу, пытанне, ці здолее штаб за тыя 2 тыдні, якія наперадзе, данесці ўсё гэта да свядомасці патэнцыяльных. Ну, я бы сказаў так, што вот калі это спрацуе, нават вот як я сказаў сваё меркаванне, прапорцыя 1/3, то, умоўна кажучы, калі Ціхановская набярэ 30, а 10%, ну, траціна з іх вот як бы пашлюць свае бюлетэні, то написать ёй 2% будзе немагчыма. Ну, ці прынамсі, вот у нас есть дадзенае, што было 10, а 2 ўжо нельга. Вот. Так што, прынамсі, вот такую задачу можна будзе вырашыць такім чынам. Гэта першае. Па-другое, вы ж разумееце, што зараз, мажліва, той адзін выпадак пасля 2006 года, калі зноў будуць падлічваць галасы. І падлічваць не для таго, каб сказаць праўду людзям, а падлічваць дзеля таго, каб ведаць самім, ці сапраўдны цар. Вы ж разумееце, што ёсць адна установа, якая будзе насамрэч ведаць гэты вынік, калі падлік адбудзецца. І гэта зусім не цэнтр выбарка. Да? І зараз паглядзіце, хто ў нас стаіць на галоўных пасадах у краіне. Хто зараз з'яўляецца кіраўніком адміністрацыі, кіраўніком камітэта дзяржкантролю, тыя, каго парэкамендаваў спадар Вакуч.
І я думаю, што і з'яўленне спадара Галоўчынкі гэта таксама адтуль жа, нягледзячы на тое, што ён у большай ступені дыпламат, чым спецыяльны службовец нейкі. Але вы ж разумееце, што калі генералітэт, які займае такія пасады, ведае, што цар не сапраўдны, ён здольны прыняць любыя рашэнні. Фактычна цар становіцца закладнікам гэтых людзей, якія ведаюць сапраўдны вынік. І ў гэтым выпадку больш бяспечна агучыць нейкую лічбу больш-менш прыстойную для сваіх супернікаў. Мажліва, вось тады і атрымае свой мільён тая жанчына, якая зарабіла на 3,5 мільёна. Як Ганчарик атрымаў 15% у першым годзе? 18. Ну да. Спадарства, ну і напрыканцы пытанне, з которого можна было б пачынаць, магчыма, вот этот тыдзень мітынгаў, тыдзень пікетаў, праекцыя на 9 жніўня. Напэўна, ужо зараз, ну, яшчэ фактычна 2 тыдні засталося, все можа змяніцца, але вот мне здаецца, што калі экстрапаляваць, то ціхай плошчы, вот паўтарэнне 2015 году, калі там пару сотень людзей выйшла, хутчэй за ўсё не будзе ўжо ў любым выпадку. Бо, ну, калі вот столько прыходзіць на мітынгі, то у дзень выбараў, ну, напэўна, это как-то адаб'ецца на паводзінах людзей. Александр, як? Я б дадаў да таго, што вы сказалі. Вы сказалі, не будзе ціхай плошчы, а дадам, не будзе адзінай плошчы. Таму што ўлада ўпершыню апынулася пасля сітуацыі з дармаедамі, да? Вось, упершыню апынулася ў становішчы, калі Майдан можа быць у любым горадзе. А досвед Арменіі, досвед спадара Пашыняна паказвае, што невядома адкуль яно палыхне. Можна сцянуць усіх міліцыянтаў, усіх спецназаўцаў у Менск, а што будзе адбывацца ў Гомеле? Тым болей, калі ўлада зробіць усё, каб людзі з Гомеля не прыехалі ў Менск, і з Гародні не прыехалі ў Менск. І што тады? Што ў гэтым выпадку? Вось, я разумею, што зараз гэта адно з асноўных пытанняў, якое спрабуе вырашыць улада, і гэта зараз тое пытанне, на якое, на жаль, няма адказу, хутчэй за ўсё, і ў штаба, таму што каардынацыя мусіць быць у гэтым выпадку з рэгіёнамі вельмі і вельмі моцная, чаго ніколі не было. Пётр, і ваш прагноз, ваша экстрапаляцыя, ваша праекцыя таго, што вот мы бачылі на працягу апошняга тыдня на 9. Чаго можна, якія, можа быць, дрэвы варыянтаў, вот так, калі столькі, то так, калі столькі, то гэтак. Калі ў розных гарадах, як сказаў Александр, то вот як вам это дрэва выглядае? Мне выглядае, што так, сапраўды будзе плошча і вельмі вялікая ў Менску. Сапраўды будзе ў кожным горадзе будуць выходзіць людзі. Это амаль што дакладна, я думаю, што можна прагназаваць. Тут памылкі не будзе. І нават вне залежнасці ад таго, будзе ўлада пускаць, даваць людзям магчымасць ехаць з Гомеля ў Менск, ці там з Верхнедвінска ў Менск, так, нават калі нехта з Гомеля паедзе ў Менск, все адно выйдуць і ў Гомелі таксама. Вось, таму што большасць застанецца тут і будуць выходзіць там, дзе бліжэй і зручней. Але, на жаль, натуральна, немагчыма прагназаваць, колькі будзе выходзіць людзей, але я б так са скидкай на магчымую мабілізацыю, вось тое, што я ўчора бачыў у Гомельскай вобласці, напрыклад, то гэта ў сярэднім у Жлобіне і Рэчыцы было па 5% ад насельніцтва гэтых гарадоў. Калі ў Жлобіне 4000 выйшла, то гэта прыкладна 5%. Але вы самі сказалі, што это выйшлі на дазволены легітымны мітынг. Але ёсць яшчэ 2 тыдні мабілізацыі і выбарчай кампаніі. І калі ўлада зноў-такі ўсё пойдзе як зараз, то гэта мабілізацыя, яна значна вырасце. І ў такіх гарадах невялікіх гэта можа быць нават і да 10%. То бок будзе больш, чым выходзіць зараз, калі ўлада не будзе зараз гэтую хвалю тушыць. Гэта амаль што дакладна.
Вось. І, ну, на жаль, весь досвід жыцця у гэтай краіне, уся логіка існавання і дзеяння ў гэтай аўтарытарнай улады, мне падаецца, што ўсё гаворыць за тое, што будзе нейкая вялікая правакацыя дзеля таго, каб уладзе даць падставы максімальна задзейнічаць сілу, бо іншых метадаў у іх не застанецца. Петр, а на ваш погляд, вот тое пытанне, што я задаваў Александру, ну, а пытанне добрае, кепскае, там, телефон, не телефон. Вот на ваш погляд, наколькі, як бы, вот адчуванне людзей, вот сапраўднага раскладу, ну, люди в этом сэнсе, ведаеце, люди стайныя жывёлы. Вот мы с вами стайныя жывёлы. І мы адчуваем, як бы, подых стаі, мы адчуваем, вот, як люди думаюць, чаго хочуць, за каго яны, ўрэшце рэшт. Вот наколькі гэта будзе в этой ситуации важно, и ці ёсць вот адчуванне, что ён уже не президент, что ён не мае падтрымки. Ці это только вот в пэўных колах, в своих бурбалках люди могут лічыць, да, все там супраць Лукашенко, особливо в Facebook. А может быть на какой-нибудь тракторном заводе, ці у вас на Гомсельмаше. Да там нормальный Александр Егорович, нормальный Лука, все классный. И вот как бы ФБ это одна бурбалка, и там все, Лука 3%. Вот. А в Гомсельмаше, ну, не 76, но может так, 50. Нет. И они думают на эту бурбалку, глядят, чего вы, хлопцы? Нет? Я в этой пытанке, что злил з Академии наук, там, з Центра социологии, откуда он там был, что гэты не веру, просто увогуле, вось, я лічу, я упэўнены, что гэта спецоперации, дезинформации, каб разбить, каб паўплываць на гэты мем 3%. Я упэўнены гэтым вось просто на 100% со своего боку. Про якія бурбалки мы зараз скажем. Бурбалка гэта такая же рэч, як бы, ну, все ж таки мы живем зараз у такую эпоху, что мы можем глядзець по боках у розных вымярэннях. Мы можем нешта ацэньваць в нашем жыцці в офлайне, так? Мы можем нават ацэньваць в онлайне па-за нашими бурбалками. Ну, глядзіце, сёстры Груздзевы записывают видео, выкладаюць іх на YouTube, где яны там хейтяць Прокопьева и выступают за дзейную уладу, да? У іх падабаецца гэта відэо 1% ад усіх тых, хто праглядзеў. 1%. А глядзець же іх мусім не мы, так? Глядзець же іх павінны людзі, якія не ў маёй бурбалцы, не ў вашай, вось, не ў там нейкіх нашых сяброў. Яго мусіць глядзець гэтае відэо, тым ліку ідэолагі, якія павінны ставіць лайки па працы, да? Але іх не хапае. Лукашенко прыязджае ў Гомель, ён не можа сабраць людзей. Яны не ідуць, яны прывозяць в аўтобусах туды людзей, але все равно 3-4 разы менш, чым у Ціхановскай, якіх не звозілі аўтобусамі. То бок, ну, калі ёсць недзе 30% людзей, якія зараз за дзейную ўладу, я просто не разумею, дзе яны. Дзе іхныя, зноў-такі, дзе іхныя супольнасці ў сацыяльных сетках. Там у Гомельскай самай вялікай супольнасці за ўладу ў сацыяльных сетках 1000 чалавек. Да, на Гомель. Где их супольнасць у социальных сетках? Где яны ёсць на вуліцах? Чаму мы не чуем у крамах, там, ці ў піўных, што нехта за эту дзейную ўладу? Гэтага ж няма просто. Наша ж бурбалка, моя бурбалка, яна не можа распаўсюджвацца на ўсіх тых людзей, з якімі я стаю у чэрзе ў краме. Яна не можа распаўсюджвацца на ўсіх тых людзей, якія глядзяць відос сёсцер гэтых Груздзевых, ці як іх там, да? Таму, нету 30%. Не может быть. Мы же гэта, як стайныя жывёлы, мусім адчуваць. Да? І мы як бы гэта бачым. Учора, ведаеце, калі учора мы ехалі у Гомелі на мітынг по вуліцы Савецкай, самая вялікая вуліца. Мы ехалі з боку Новабельцы, гэта вельмі далёка. 10 кілометраў по Гомелю трэба было ехаць. Так вось 10 кілометраў по Гомелю мы ехалі ў корку аўтамабіля. Все ехалі ў адным напрамку. Гэта ўвечары ў нядзелю, у цэнтр, са спальнага района. А полоса насустрач была цалкам пустая. Вот яна была цалкам пустая. Бо у нядзелю вечару 8 гадзін людзям няма куды ездзіць. Да? А калі мы уже вярталіся, то карціна была наадварот. І гэта ж ўсё бачна.
Гэта ж ўсё бачна, як бы, то есть, што і людзі спяшаюцца, яны ведаюць, што там недзе будзе паставіць машыну, яны едуць за паўгадзіны, але ведаюць уже загадзя, што машыну будзе недзе паставіць. Яны адзін аднаго падразаюць, як ведаеце, каля мяжы. Усе спяшаюцца і падразаюць адзін аднаго, каб быць бліжэй у чарзе. Таму я ў гэтыя пытанні не веру, і больш за тое, я думаю, што вось гэтыя мітынгі, яны зараз, вось як вы з самага пачатку і казалі, яны прапорцыйна растуць менавіта таму, што людзі ўсё больш і больш адчуваюць, што вось мы ўсе такія. Да, то бок, калі 10% насельніцтва горада, умоўна кажучы, там гатова выйсці на мітынг, гэта азначае, як на мой погляд, што не менш 50% прагаласавала, а напэўна і больш. Таму што людзі не толькі стайныя, але і вельмі лянівыя, і яшчэ і асцярожныя. Бо, наколькі я памятаю, можа недакладна, я давно чытаў гэтае даследаванне, бо, напрыклад, былі цифры, мне падаецца, што нават калі была рэвалюцыя ва ўкраіне ў 2004 годзе, то толькі 17% насельніцтва было на вуліцах, хаця б раз. Не то, што пастаянна стаялі, а вось хаця б адзін раз. Бо гэта зноў-такі кажа, што на вуліцах гэта пераважная меншасць нават з тых, хто падтрымлівае. Вось. Таму, як бы гэтыя пытанні, гэта все спецаперацыі. Ніхто з Акадэміі навук не дазволіў бы рэальных дадзеныя нікуды выкінуць. І тым больш... Ну, наконт этого можна спрачацца, тым больш, што, дарэчы, дырэктара інстытута якраз з пасады фактычна знялі, там, дарэчы, ператрус у них быў. Так што, калі это і спецаперацыя, то надта ўжо складаная. Але я думаю, што на этом мы з вами сёння завершым. Дзякуй вам вялікі, дзякуй, Пётр, дзякуй, Александр. Здаецца, у нас вельмі цікавая сёння атрымалася гутарка. Ну і да наступных сустрэчаў. Всяго найлепшага. Дзякуй вам. Пабачэнне, калегі.